Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Мяу. Мяу? Мяу-мяу. А що такого? Кася, ти будеш роль у дитячому спектаклі? Да я отгадаю, ты будешь кошка из сказки «Кошкин дом». Чи ти вибрала роль у кота у ботах? Яна у тебе цудовно тримається. А може трошки переначить казку і зіграти кошку в ботах? Ти будеш кошкою у модних ботиках. Ой, мені вже вельми хочеться зіграти у такому спектаклі. Тільки я не з того повіталася з вами. Мяу. Кася, ты весь час говоришь загадками. Рассказывай, что означает твое мяу-мяу. Я просто вельми хочу, каб у мяне быў гадаванец, пухнатае кацяня. Я нават імя для яго придумала, і таму хочу вывучаць мову кошак, каб мы маглі з маім кацяняткам сакрэтнічаць. Гэта ты здорово придумала, Кася. Мур-мур. Дзяўчынкі, а вы ведаеце, што быў час, калі кошак бралі на службу ў флот? Няўжо яны караблямі кіравалі? Не, караблямі не кіравалі, але ў іх была не менш адказная справа – ахоўваць каштоўныя грузы. І што гэта за грузы такія былі? Напрыклад, японскія маракі даручалі кошкам ахоўваць кнігі, якія яны перавозілі з храмаў сваёй краіны ў Кітай. І мне здаецца, што хвастатыя матросы цудоўна спраўляліся са сваім заданнем. Так і было. Ні адна старажытная кніга не пашкодзілася. Каты яшчэ і ахоўвалі прадукты харчавання ад мышэй, так што ў тыя часы без іх было ніяк не абысціся. А ў Великабрытаніі каты працавалі на пошце. Няўжо пісьмы разносілі? Яны б маглі і гэта рабіць, але ім даручылі іншую справу. Працавалі яны на пасадзе мышаловаў. У тыя часы пра электронныя лісты і камп'ютары нічога не ведалі, таму абменьваліся толькі папяровымі. І за сваю працу вусатыя нават атрымлівалі заработную плату. Здорово! А потым за добрую працу ім павысілі зарплату. Няўжо і зараз каты працуюць на пошце? Не, зараз спраўляюцца без катоў, але былымі супрацоўнікамі ганарацца і дагэтуль памятаюць. Сябры, а хто з вашых хатніх гадаванцаў мог бы справіцца з такой адказнай справай? Мяу! Лічу, што ўсе вусата-хвастатыя пухнатікі. Запрашайце іх да экранаў і давайце разам паглядзім ранішні мультфільм. А мне так цікава, якіх хатніх гадаванцаў часцей за ўсё заводзяць у розных краінах. А каго яшчэ можна заводзіць, як не кацянятак да сабачак? Вядома, кошкі і сабакі самыя любімыя хатнія гадаванцы ва ўсім свеце, але ёсць краіны, дзе існуюць іншыя традыцыі. І дзе, напрыклад? Прапаную перанесціся ў Індыю. Сябры, што вы ведаеце пра Індыю? Многія жанчыны там упрыгожваюць свае ілбы кропкай. І яшчэ там вельмі любяць танцаваць. Ха, усё так. А яшчэ ў гэтай краіне вельмі любяць жывёл. Ніхто не асмельваецца нават павысіць на іх голас. А я ведаю, што ў Індыі асабліва паважаюць кароў. Яны маюць права хадзіць, дзе пажадаюць. Тое ж самае і з сабакамі. Калі сабачка захоча адпачыць пасярод ажыўленай дарогі, усе машыны спыняцца ці паспрабуюць асцярожна аб'ехаць чатырохлапага. Але ні ў якім разе не будуць яго праганяць з дарогі. А яшчэ ў Індыі вельмі шмат малпачак. Ім дазволена ўсё. Напрыклад, на вуліцах індыйскіх гарадоў малпа можа падысці да вас і зазірнуць у ваш заплечнік. А калі яна захоча, дык адбярэ ў вас бутэльку вады. І ніхто ёй слова не скажа. Пажадаюць малпе прыемнага апетыту і ўсё. Ну і ну. А я ведаю, што ў Фінляндыі існуюць спецыяльныя паркоўкі для сабак. Няўжо там сабакі кіруюць аўтамабілямі? Не, у гэтай краіне не дазволяць увайсці з гадаванцамі ў крамы, а таму для іх рыхтуюць спецыяльныя пляцоўкі, на якіх будзе зручна чакаць свайго гаспадара. А вось у Кітаі часцей за ўсё хатнімі гадаванцамі з'яўляюцца чарапахі. Можа, іх яшчэ і на прагулку выводзяць? Менавіта так. А розным камандам іх вучаць? Магчыма. Толькі чарапахі робяць усё гэта вельмі павольна. А таму гаспадар можа заснуць, пакуль чарапаха выканае каманды ляжаць ці сядзець. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Давайте. А у каго ёсць знаёмы
мы дрессировщики. У мяне няма. І у мяне таксама. Познаёмлю, калі будзеце сябе добра весці. Ну, гэта я жартую. Кася, а ты пыталася ў іх, якая жывёла лепш за ўсё паддаецца дрэсіроўцы? Не, яшчэ не пыталася. А мне так цікава пра гэта даведацца, тому што на цыркавым прадстаўленні можна ўбачыць самых розных жывёл. Але ці ўсе аднолькава слухаюцца свайго дрэсіроўшчыка? Кася, твои знакомые з якім нумаром выступаюць? У ім дрэсіраваныя мішкі. Чаго яны толькі не ўмеюць. Я тут хутенька звярнуўся да камп'ютара і даведаўся, што мядзведзі лепш за ўсё паддаюцца дрэсіроўцы. О, Таму што яны вельмі разумныя і лёгка запамінаюць тое, што ад іх патрабуецца. А яшчэ дрэсіроўшчыкі любяць працаваць са сланамі. ой, і я вельмі люблю выступленне слоноў. Я б з задавальненнем пракацілася б верхам на гэтых веліканах. Толькі трэба памятаць, што слоноў нельга крыўдзіць. А я і не збіралася. Сланы запамінаюць свайго крыўдзіцеля на ўсё жыццё. Так што дрэсіроўшчыкі слоноў ніколі не павышаюць на сваіх гадаванцаў голасу. І гэта правільна, крыўдзіць нікога не трэба. Ні маленькіх, ні вялікіх. А я б хацела стаць дрэсіроўшчыцай дельфінаў. Яны так прыгожа танцуюць у вадзе. Ага. Так, а яшчэ яны вельмі разумныя, а яшчэ яны працуюць дактарамі. Гэта як? Мераюць тэмпературу і робяць прышчэпкі. Не, яны лечаць тых, хто дрэнна рухаецца і яшчэ дапамагаюць дзеткам супакоіцца. І вынікі такога лячэння заўсёды выдатныя. А наша праграма таксама дапамагае палепшыць настрой. А з цудоўным настроем любая справа лепш атрымліваецца. Таму давайце зараз паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Ён таксама стварае добры настрой. Сябры, а колькі важных спраў у вас на сёння запланавана? У мяне падрыхтаваць падарунак для... Ой, не скажу для каго. Потым рэпетыцыя ансамбля, яшчэ... Паліначка, а ты так да вечара будзеш пералічваць. І праўда, планаў на сёння ў мяне шмат. І ў мяне таксама. Ой, толькі б усё паспець. А я жадаю, каб усе нашы гледачы паспелі зрабіць тое, што запланавалі на сёння. І няхай усё атрымаецца выдатна. І яшчэ адна важная справа, на якую мы ніяк не можам забыцца. Усе здагадаліся, што мае на ўвазе Палінка? Вядома, што пачынаць дзень трэба з нашага добраранка. Правільна, што мы сёння і зрабілі. І давайце, сябры, дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! А зараз мы торым усім яшчэ адзін вясёлы мультфільм.